перед Божим народженнем. І сьогодні відзначаємо 4-ту неділю Адвенту, так само апошню. І ось апошні свідчить про те, що час рухається наперед, про те, що нам треба спішитися, підрихтуватися до Божого народження. І ось ці реколекції, які ми переживаємо по-разному, вони так само являються таким часом, який допомагає нам підрихтуватися до цього свята, до щогодового свята Божого народження. І, звісно, може хтось із вас перший раз бачить нашого реколекціоніста, брата Олега, хтось вже черговий раз, хто був на попередніх днях реколекції. Далі вельми сердечно хочу його привітати і так само попросити, щоб цю святую мшу сьогодні узначалив і оферував її за нашу парафію, просячи о потрібних ласках для кожного з нас, довірив так само наших близьких померлих, Божої милосердності, просячи Бога, щоб прийняв їх у своє володарство. Я эту наисвятейшую оферу целебрую, просячи о здоровье и потребных ласках для Яніни
і всьой явився. Вера просим Бога за наши слабости, занедбания и грехи, как мы годно удельничали в этой таиннице Христа. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Ой, всемогутный Боже, просим Тебе, вли в наше сердце Твою ласку, как мы, прознавши позанеское известование утиловления Христа, Твоего Сына, празднуем и крыш, были приведены до хвалы воскрешения, проспана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобой живей и владарить в едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. У ті дні Пан промовив до Ахаза такими словами: «Проси Пана Бога твоего, как дал тебе знак те глубокого отхлания, те высокого горы». Але Ахаз отказал: «Не буду просить и не буду выпробовывать Пана». Тогда сказал Исаия: «Послухайте ж, дом Давидов, те мало вам, что докучаете людям, так вы еще докучаете моему Богу. Тому Пан сам даст вам знак. Вось дева зачне и народит сына, и даст ему имя Эммануэль». Это Слово Божие. Приди наш Пан, одарен славы. Приди наш Пан, одарен славы. Пану належит земля и все, что на ней,
Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Павел, слуга Иисуса Христа, покликанный апостол, выбранный для обвящения Евангелия Божьего, якое Бог перед гэтым обяцал праз пророков своих у святых писаниях, про сына Его, який телом походил з роду Давида, и який открылся як Сын Божий у моцы, поводле Духа Святости, праз воскресение из мертвых, про Иисуса Христа, Пана нашего, праз якого мы отрымали ласку и апостольство, каб у імя Ягоное зрабіць непаслухмянымі веры усе народы, сярод якіх і вы, пакліканыя Иисусом Христом. Усім, хто знаходзіцца ў Рыме, умілаваным Бога, пакліканым святым, ласка вам і спакой ад Бога, Айца нашага і Пана Иисуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 Гости возочней народит сына, и дадут ему имя Эммануэль, что означает с нами Бог. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. Таким было народжение Иисуса Христа. Пасля заручена ў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучи справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзафе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо тое, што нарадзілася ў ёй, ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грэхоў». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слово Пана. Вероятно, большая из нас, тут присутных, докладно ведает или фрагмент Евангелия, які мы только что почули. Потому что штогод напередодні Божого народження і в саму урочистість Божого народження ми чуємо эту історію. А коли читаємо Євангелія і Паза, літургії, то тим більше ця історія нам добре зрозуміла. І ми навіть ведаємо тое, що буде далі, що буде після Христового народження, що буде після того, як його похрестили в Йордані, як він буде вчитися, некоторі цуди, може, ведаємо, може, навіть ведаємо, в якому фрагменті Святого Писання це шукати, ми це ведаємо наперед уже. В некой ступени можно сказать, что мы призвычаиваемся до этих подей, здарения, того, что отбывается на страницах Евангелия. Мы ведаем, что будет отбываться в костеле, як святкуется, які есть урочистости, які моменты життя Ісуса Христа, кожна урочистость пригадує и так далее, и так далее, и так далее. Але сьогодні давайте поспробуємо глянути на эту історію криху в очами святого Юзефа, той, который упершиню переживает эту историю.
той, который не ведае, што будзе далей адбывацца. І, можа, з гэтага пункту гледжання асабліва і цікавым з'яўляецца ягоная сітуацыя, калі ён даведаецца пра тое, што той, з кім ён заручаны, з Марыяй, нешта адбываецца. Яна стала цяжарнай, яна чакае свайго дзіцяці. І з пункту гледжання чалавечага вопыту, з пункту гледжання таго, да чаго мы прызвычаены, безумоўна, ён у гэтым бачыць нейкую жыццёвую трагедыю. І, як кажа сённяшняе Евангелие, будучы чалавекам справядлівым, ён шукае нейкага ўласцівага рашэння. І яму здаецца, што няма лепшага рашэння, як тайком Марыю адправіць, аддаліць ад сябе. Але нават калі ён гатовы прыняць такое рашэнне, то давайте паспрабуем уявіць, наколькі гэта таннае рашэнне для яго. Калі б мы ведалі, што ў нашай вёсцы Міканор і Лёдзя спачатку былі памоўленыя, а пазней праз 3 дні адбываецца, што Міканор кажа Лёдзе, расстаёмся нейкім чынам. Тому што ў нашай вёсцы кожнаму з нас было б цікава, што там адбылося, хто вінаваты, што зрабіў. І мяркую, што нават каб дайшло б да таго рашэння, якое прыняў Юзеф, то і Назарэт, а можа і ў Іерусаліме даведаліся, што адбываецца нешта вельмі цікавае. Хацелася б у гэта нейкім чынам акунуцца. А Юзеф як бы даспявае да такога рашэння у абставінах, калі ён вось некалькі тыдняў, месяцаў назад быў з Марыяй заручаны. Уявіце сабе, што гэты момант заручаны настолькі асаблівы, думаю, што большасць з вас можа прыгадаць некаторыя моманты са свайго жыцця, што здаецца, што няма у галаве Марыі, хіба няма іншага мужчыны больш важнага, чым Юзеф. І у галаве Юзефа хіба няма больш вартаснай жанчыны на ўсім свеце, чым Марыя. Гэта клімат, калі ёсць асаблівы нейкі давер, і здаецца, што мы вось такімі давяраць адзін другому, падтрымліваць адзін другога будзем заўсёды, таму што гэта вось мой муж, а гэта моя жонка. І ў гэты момант Юзеф павінен прыняць вось такое складанае рашэнне. Ён павінен расстацца з той, каго да сённяшняга дня ці да гэтага моманту лічыў самай надзейнай, блізкай, дарагой, прыгожай і ўсё іншае. Я думаю, што з гэтага пункту гледжання нам лягчэй убачыць тое, што гэта рашэнне не было такім лёгкім. У адным з каментараў таксама я чуў, што гэтае рашэнне святога Юзефа параўноўваецца з гісторыяй Абрагама і ягонага сына Ісаака. Магчыма, мы таксама ведаем эту гісторыю, але я не прыгадаю. Абрагам гэта быў той, хто заключыў запавет з самім Богом. І сутнасць гэтага запавета было тое, што нягледзячы на тое, што Абрагам у сур'ёзным узросце, нягледзячы на тое, што ён не меў свайго патомства, усё-такі Бог яму кажа, што калі ты будзеш са мной супрацоўнічаць, калі ты будзеш са мной садзейнічаць нейкім чынам, то твоё патомство будзе большае, чым зоркі на небе. Не ведаюць, нехто з вас пробаваў палічыць зоркі, не ведаюць увогуле, людзі, ёсць такі чалавек, который ведае колькі зорак на небе, але тым не менш такое абяцанне атрымаў Абрагам. І пасля таго, як вось з Богам такі запавет ён заключыў, то як вы думаеце, праз які час у яго нарадзіўся сын Ісаак? Праз 25 гадоў. Нягледзячы на тое, што сам Бог яму паабяцаў тое, што будзе патомства яго так шматлікім, то першага сына свайго Ісаака ён яшчэ чакаў 25 гадоў. І гэта не былі проста лежаў на канапе і чакаў. Это былі гады, у якім ён нешта дасягаў, у нечым памыляўся, але заўсёды ён і Сара з аднаго боку чакалі гэтага дзіцяці, а з іншага боку такая атмасфера, тое, што праходзілі гады, праходзілі дзесяткі гадоў, відавочна таксама будзілі ў іх нейкія неўпэўненасць у таму, што Богу можна давяраць. І нават ёсць такая сцэна біблійная, калі аднойчы анёлы завіталі у гаспадарства Абрагама і сказалі, што вось народзіш сына, жонка Абрагама, Сара, которая пачула гэтую навіну, але не была там, яна была в намёце, то есть іх падзяляла сценка. Калі пачула пра гэтую навіну,
то и Библия кажет, что она пришла смеяться. Смеяться не с радости, а с тем, что она уже не верила этому обещанию. И наказала черговый раз, еще черговый там 20 годов треба чекать, а ей уже серьезный узрост не нам'ял. Ісаака народила, коли Абрагаму було 100 годов. У таким узросте. С пункту гледжання нашего опыту, того, что мы ведаем про життя, того, что мы ведаем про людские отношения, того, что мы ведаем про биологию, того, что мы ведаем про народжение детей, это абсолютно уже было немагчыма. Від того, что Сара была молодейшая, не ведаю, який был узрост, але, видать, с ним не шматлікі. И, безумовно, коли Сара народила Ісаака, это было великое свято у сям'ї, у знайомых Абрагама, у всіх рабов Абрагама. И неведомо, колькі там верблюдов з'їли, скрізданят, телят. Від того, що свято було вельми велике. Але тим не менш, якби історія на гэтым не скончилась, не ўсё так просто поукладалася ў жыцці гэтых людзей. І від того, што мы таксама ведаем гісторыю, што надышоў момант, калі Абрагам, как выконваючы сваё супрацоўніцтва з Богом, і быў перакананы ў тым, што так ён павінен зрабіць. І іншых варыянтаў няма, ён со сваім сынам Ісаакам адпраўляюцца на асаблівае месца ахвяравання для того, каб сына прынесці ў ахвяру. Уявіце сабе, якая барацьба павінна была адбывацца ў галаве аднаго чалавека, нават таго, который некалькі разоў непасрэдна сядзеў на адной лаўкі з Богом і з ім размаўляў, пра нечым дамаўляліся. Тым не менш, яму здавалася, што няма ў жыцці іншых варыянтаў, як толькі прынесці свайго сына ў ахвяру. Вось яны вандруюць у этой пілігрымцы да месца ахвяравання. Драматызм той сітуацыі яшчэ таксама і ў тым, што дровы для того, каб прынесці ахвяру, каб спаліць яе, Ісаак сам нёс на власных плечах. І пры гэтым гэта быў дарослы чалавек. Ісааку тады было 37 гадоў, ягонаму бацьку 137 гадоў. І яны ідуць, і, безумоўна, і адзін ведае, куды ідзе і навошта, і другі ведае, куды ідзе і навошта. Відавочна, зноў жа, у іхных галовах была нейкая барацьба, у іхным размове была нейкая барацьба. І мы ведаем тое, што у рэшце рэшт Ісаак пытаецца пра тую ахвяру, і Авраам гаворыць, думаю, што Бог сам знайдзе сабе ахвяру на тым месцы. І зноў жа Біблія апісвае пра тое, што ўжо Авраам гатовы быў прынесці ў ахвяру свайго сына, і Божы анёл затрымаў ягоную руку. І Ісаак у гэтай гісторыі выжыў. Але гэта момант, у якім асабліва блізкіх людзей нам здаецца, што трэба нейкім чынам аддаліць, што іх трэба прынесці ў нейкую ахвяру. А на самой справе і ў гісторыі Юзефа, і ў гісторыі Ісаака Богу не патрэбныя такія ахвяры. Але Бог, як бы у гэтай гісторыі, пераконвае нас у тым, што трэба мець асаблівыя блізкія адносіны з Богом. Трэба давяраць Богу, каб наше жыццё было паўнейшым. З пункту гледжання наших людскіх адносінаў пэўнай загадкай з'яўляецца тое, што Юзеф ва ўсіх гэтай складанай сітуацыі прымае вельмі складанае для сябе і для Марыі, і для іх разам рашэнне аддаліць Марыю, як быццам бы ён не ведаў пра тое, што Марыя чакае, што Марыя мела звеставанне, што яна размаўляла з архангелам Габрыэлем, учорашняе Евангелие нам эту сцэну прыгадвае. Тое, што Марыя носіць над сваім сэрцам таго, каго запланаваў Бог. Яе нічым не абразіла, не пакрыўдзіла, не здрадзіла Юзефа. А Юзеф, як быццам бы, пра гэта нічога не ведае. І гэта гаворыць пра тое, што людскія адносіны вельмі часта настолькі складаныя, што мы знаходзімся побач. І з аднаго боку, калі Юзеф сустрэўся з нейкай сітуацыяй, якую ён не разумее, то хіба найпрасцейшым шляхам было паразмаўляць пра гэта з Марыяй. Або наадварот, Марыя могла паразмаўляць з Юзефам. І думаю, што ў нашым жыцці, штодзённым жыцці, і самыя цяжкія моманты нашага жыцця ў тым, што мы, нягледзячы на тое, што вельмі часта жывём побач, мы паміж сабой не размаўляем, мы адзін другога не разумеем. Мы адзін другога, як быццам бы, успрымаем як некага чужога.
Калі мы ўзгадаем гісторыю кожнага з нас, кожны сваю, то упэўнены ў тым, што кожны з нас у розных этапах жыцця сустрэўся з тым, што першы раз вопыт з нейкіх момантаў дзяцінства, што нам здавалася, што нашы бацькі нас у нечым не разумеюць. У дарослым жыцці наш першы вопыт тым, што моя жонка хутчэй за ўсё мяне не разумее, альбо мой муж мне не разумее. А пазней таксама, безумоўна, атрымліваецца, што і мае дзеці мяне не разумеюць. Нам здаецца, што як быццам бы мы настолькі вопытныя ў жыцці, мы столькі ведаем працэсаў, нейкіх там падзей, прычынаў, наступстваў, што ўсё павінна быць так, як мы сабе гэта уяўляем. А мы сабе уяўляем так, што нашы дзеці нас павінны слухацца. Мы сабе не уяўляем таго, што нашы дзеці павінны нас зразумець. І тое, што мы павінны нашых дзяцей зразумець. Мы сабе не уяўляем таго, што нашу жонку трэба выслухаць да канца. І тое, што нашага мужа таксама трэба ў нейкім чынам паслухаць лепей. Быць можа, часам нават паспрабаваць яго выцягнуць тое, што ён не мае адвагі сказаць вось так проста адкрыта. І адносіна да нашых бацькоў таксама. Мы іх настолькі доўга ведаем, калі мы дарослыя. І мы лічым, што мы іх так ведаем, што мы ведаем, пра што яны думаюць, пра што маруць, з чаго баяцца, і ўсё мы ведаем. На самой справе не ведаем. На самой справе, нават калі мы жывем пад адным дахам, калі мы спім у адной спальні, калі мы нават спім на адным ложку, то это зусім не азначае таго, што мы ведаем, чаго баіцца наша жонка, ці за што хвалюецца мой муж. Таму што мы пра гэта звычайна не размаўляем. Не можна сказаць, што мы ўвогуле не размаўляем. Мы размаўляем, але мы размаўляем пра тое, як рамонт будзем рабіць, калі нейкую мэблю новую купім, калі пасудамойку памяняем, якая шпалера будзе ў нашым доме, куды нашы дзеці будуць паступаць, ці там як нашым унукам дапамагчы. Пра некага мы размаўляем, пра гаспадарку размаўляем, но мы не гаворым пра саміх сябе. І відавочна таксама у гэтым ёсць нейкай ступені трагедыя Юзефа, который сёння у гэтай сітуацыі прымае найгоршае рашэнне, якое магло быць. Безумоўна, Евангелие нам кажа пра тое, што у сне прыйшоў чарговы анёл і расказаў Юзефу ўсю праўду, і ён зразумеў, што ёсць і іншае рашэнне, і нават лепшае ёсць рашэнне. А да нас мы неаднойчы таксама, калі трапляем у пастку кепскіх адносінаў, мы спадзяёмся, што прыйдзе нейкі анёл і ўсё наладзіць. І, безумоўна, калі, не ведаю, любую сварку, якую можна сабе ўявіць у нашых адносінах, то яна ўзнікае таму, што мы нечага не разумеем, альбо некага не разумеем, альбо нехта нас не разумець. І, безумоўна, калі тады ўжывем нейкае такое цвярдзейшае, мацнейшае слово, то робіцца ўражанне, што дзеці нас чуюць, разумеюць, слухаюцца, але слухаюцца 3 хвіліны, 7 хвілін, суткі можа. А разумення няма, і таму гэта не мае ніякіх трывалых наступстваў. Праз гэтае слово мы толькі становімся больш далёкімі адзін другога, і давяраць адзін другому, і дзяліцца сабой, і прадставіць майму мужу, маёй жонцы, маім бацькам тое, што мне на самой справе хвалюе, складана, таму што зноў пачую цяжкія нейкія словы. І кожны з нас непатрэбны анёл можа шмат у сваім жыцці памяняць, калі заўважыць тое, што няма іншага як бы шляху паміж будавання адносінаў, чым размаўляць, дзяліцца, шанаваць і прабачаць. Юзеф і Марыя жылі ў тым часе, калі ўсё грамадства чакала прыйсці Ісуса Хрыста, чакалі Месіі і ведалі пра тое, што гэта будзе Месія з роду Давіда, да якога прыналежалі і Марыя, і Юзеф. Але з іншага боку, відавочна, яны не думалі, што гэта яны будуць тымі прадстаўнікамі роду, праз якога прыйдзе Ісус Хрыстос. Хоць, як мы чуем сьогодні першае чытанне і другое, былі прадказанні. Яны ведалі пра то, што Дух Святы дзейнічае ў гэтым свеце. Толькі мы вельмі часта ўсё ж такі думаем, што Дух Святы ён дзейнічае ў Ватыкане, ён дзейнічае там з кардыналам, з папам рымскім. Калі Дух Святы бывае ў Беларусі, то хутчэй за ўсё бывае дзе? У Мінску, у катедры, у Падрусевіча, у Станеўскага.
Ну, нават уже калі бліжэй дзесьці бывае, то прежде всего маладзейшы, можа, у брата Андрэя, а ён ведь бывае там, дзе хоча. І ён супрацоўнічае з кожным. І таму важна, каб мы якраз Духа Святога заўважылі ў нашых адносінах. Это самое складанное людское задание, ці хрысціянскае задание будаваць адносіны. Але яно з іншага боку самае патрэбнае і самае прыгожае. Я думаю, што кожны з нас таксама меў момант таго, калі выгаварыўся, ці калі нас выслухалі, тады мы разумеем, што свет становіцца прыгажэйшым, што Божае нараджэнне сапраўды блізка. Бо сённяшняе Евангелие нам прыгадвае пра тое, што Jesús Христос аб'яўляе блізкасць Бога. Ён жадае, каб Бог быў бліжэй нашага жыцця. А гэта роўназначна таму, каб мы адзін другому сталіся таксама бліжэйшымі. Вызнаем нашу веру, веру единого Бога, І Єсус, якого ми чекаємо, уже присутнічає серед нас і наповнює нас своїм Духом. У гэтым Духу узнесем наши супольные просьбы до Бога Отца. Молимся за всіх християн, каб яны падрыхтаваліся да надыходзячых святаў не толькі матэрыяльна, але таксама і духоўна. Цябе просім. Молимся за святого Отца, каб Дух Святы напаўняў яго сваім святлом у апостольскай працы. Цябе просім. Молимся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва перажылі ўсе цяжкасці і спазналі радасць мацярынства. Цябе просім. Молимся за тых, хто сёння вымушаны працаваць, каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Христом. Цябе просім. Молимся аб здароўі і патрэбных ласках для Яніны і ўсей сям'і. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб прыйсце Божага Сына павялічвала ў нашых сем'ях узаемную любоў і еднасць. Цябе просім. Усемогутный вечный Боже, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай наши молитвы и учини, каб наши дни были полные спокою праз Христа Пана нашего. Thank you.
Молитесь, браты и сестры, как мы вашу веру принял Бог, а и Отец Всемогущий. Всемогутный Боже, нехай Дух Твой, яки свою эмоцию наполнил на святейшую Панну Марию, освятить дары, что на Твоем алтаре мы складаем. Прес Христа, Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узноси віта Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, как мы, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святойча, Всемогутный вечный Боже, праз Христа, Пана наша. Его предказывали все пророки. Дева Мать носила его под сердцем с девымонной любовью. Ян Хреститель пророчил про его проистину и обещал его присутность среди людей. Ён дає нам ласку з радостью характоваться до святого его народжения, как знайти нас, как и пролететь, полной вдячности у молитвовом желании. Тому за анёлами и арханёлами и с учими святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца ўсялякай святости. Тому у едности з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос у вас рос и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, Всемогутный Боже. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням кажучи. Берите и ешьте с гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будет выдано. Подобным чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте його всі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и читаем Твою Христову память. Вспоминаючи смерть и твердое восстание Твоего Сына, ахверуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый сохранит. Памятай, Пане, про костел Твой рассеян в общем свете. Удосконали его любовь разом с папом нашим Львом, бискупом нашим Юзефом и общим духовенством.
Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які паслують в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці вийшов з цього світу і дозволив побачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, в єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які с продгребу подавалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже, Бойче, Всемогутный, в едности Духа Святого, уще пошаны, разучили вечное. Аминь. Бог так полюбил нас, что спасал нам к збавцу своего единородного Сына, тому осмеливаемся сказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди богатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, да ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были заучены вольно на греху, и закованы до челека неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыща збавца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру кощела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а для чего супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, який завжди буде з вами. Передайте грешнику знак супокоя. Вось барана Божа, вось той, хто бере на себе грехи світу, щасливі, прокликані, на вечеру. Как ты вошел на меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа.
Всемогутный Боже, в Евхаристии приняли мы задаток вечного збавления. Да и прочим, как мы рыктовалися, до четкования таямницы народжения Твоего Сына. С тем большей побожностью, чем ближе подходит свято нашего збавления. Праз Христа Пана нашего. Зараз просим. Можно сесть, наверное. Да, зараз наши парафияне, можете сказать дякую за туалет. Вера рождается от слышания Слова Божьего. И Слово Божье, оно пронизывает разум и проникает глубоко в сердце и преображает его. И происходит самое большое чудо. Это чудо духовного рождения человека. Это великая радость на небесах. Реколлекции наши как раз способствуют преображению духовному сердца, разума. И, конечно же, благодарим за это брата Олега. Спасибо ему большое за то, что он за вот эти трехдневное служение нам Слову, за таинство исповеди, за то, что он делился наукой и своей энергетикой с нами. Хочется пожелать вам как можно больше духовных чад, как можно больше. Также, чтобы благодать Божья никогда не отступала от вас. Дорог духовных, мудрости. И чтобы вы всегда были в гармонии, в мире с собой, с людьми, с природой и, конечно же, с Господом, Творцом всего сущего. Огромное вам спасибо. И сейчас вот этот маленький ангел Божий подарит вот вам такую красоту, тоже творение нашего Бога. Ведь мир такой прекрасный, ну, просто не писать словами. Спасибо. Брат Олег, можно спросить, а вы случайно в 2007 году на Святую Землю не летали? Или... Я одной живу на Святой Земле, а я не буду. Это мы с вами были, я так думаю, я вас послала. Бачите, отсюда бываются правды, да, и то есть можно згадывать такие цудовные подорожжі в Святую Землю, напевно, не тільки. Ось, це правди, так само думаю, що Ірина сказала, і я хотів би додати так само слово вдячності за те, що брат Олег знайшов час, щоб бути з нами, бо є занятим чоловіком, шмат його справ різних, і так як я казав вже, що является настоятелем всех капуцинов в Беларуси, можно сказать, таким нашим біскупом, да, внутренним. Ось, тому завжди шмат праці, завжди шмат обов'язків. Казав я про те, що ми з братом Олегом були так само кілька років добрих, аж 7, ось в одній супольності у Мінську, в Попіщі, тепер Нова Боровая, район, там давали костел, брат Олег вдалі там застався. Я трошки іншими дорогами зараз до Молодежи, до Лебедева. Ось, але це правди, то, що Бог хоче раз вусний святара, і в нашому випадку брата Олега до нас донести. Я думаю, що це то, що він справді повний сюрприз. Бог завжди
заўсёды новы, заўсёды нечаканы, не такі, як мы сабе уяўляем. І, напэўна, у нашай штодзённасці шмат ёсць розных клопатаў, праблем, недамоўленасцяў, але найлепшым выхадам з іх з'яўляецца размова з Богам, размова з тымі людзьмі, якія з'яўляюцца дарам Бога для кожнага з нас. Таму дзякуй вялікі, брат Олег, не толькі сёння і вось гэтыя і ўчора і пазаўчора прапаведавалі, таксама і наведваў хворых. Брат Олег сказаў, што яму спадабалася у нашай парафіі, да, хоць начинали мы молодежні, вось, но все ж таки, я думаю, что наши сердца такие простые, открытые, и радость, до которой я вас так само захочу. Думаю, что они робят так само нашу парафию очень пригожейшей, наполненной больше такими эмоциями, почуттями. И, ну, наверное, это важно и истотно, как мы эти дары развивали, как мы не соромились быть християнами, открытыми, душевными, усміхаючимися і тими, які чекають народження Христа. Дорогі, некалькі об'яваў яшчэ, тому що чекає нас насичений тиждень. Щиро дякую за вашу супольну молитву і сьогодні, і на протягу інших тижнів і неділяв. Ось дякую за отвервання, за клопот про нашу святиню і парафію. Дякую за уборку костюма на гэтым тыдні, за хочку так само, як заўсёды, да адказнасці за наше супольное добро, про Дом Божий. Ёсць уже новый список, там записывались с другого боку, я уже наконец-то распаковал, ось там можно там выправить и переписаться. И на гэтым тыдні парадак наступны. Може пачну з завтрашнього дня, тому що завтра захочу тих, хто має час, ось прийти там з 10 годин, може трошки раніше, ось хто не ходить на працю, підрихтувати нашу святиню для свята Божого народження, ось декорації зробити, ще повішати гірлянду на нашому пригожому плоті. Дякую так само Євгену за те, що і арочку нам зробив, як так ми могли. Под гирляндой пригоже проходить. Я еще на ранице приехали с братом Олегом и с Ольгой, то тут уже около сельсовета так само агентчики горать, и у парку елка стоит, ну и думаю, что у нас так само уже с понеделка будет хотеть. Тому запрошаю к разом мы эти справы зробили и ось уже чекали тогда свято. Середа, 24 снежня, это вечер, день-вечер в християнских семьях призначены для вілійної вечері. І захочую вас до такого традиційного святкування Божого народження у сім'ях. Я ще вишлю там, може, так само якісь пропанови на то, як святкувати, і що може готувати нам, як молитися, як читати Божє Слово в этот день, як ділитися обладком. Знайдите час для того, як побути разом. Это вельми важно. И позднее, черговый день, 25 снежня, свято Божого народження, это свято сім'ї. Тому знайдите час на себе, порозмовляти, побити, порозважати не тільки про то, яку шпалеру клеїться, ось про то, що є у нашому серці, як порозмовляти про сім'ї. Ось, вігілійна свята Іша у середу, так як завжди, наверное, пастерка буде у 20 годин. Не запоздно, как все могли прийти и позднее поспели доехать додому. У четверг, 25 снежня, урочистість народження Пани, свята Іша у 15 годин. Это виходний день, тому 15 годин, так само, так як і в минулому році. У п'ятницю, 26 снежня, другий день свята, свято Святого Стефана, перша мученика, і свята Іша буде у нас у 18 годин. Так само, это пятница, 26 снежня, але, не глядячи на это, на моці дозволу митрополита Юзефа Станівського на эту пятницу, и так само пятницу 22 студеня, так само пятница выпадает. Можно есть мясо, да, потому что дозволяє нам на это митрополит, тому спокойно, не треба до сповіді легче, ешьте мясо, святкуйте,
в эту пятницу 26 і наступного 2 студня після Нового года. У суботу 27 снежня свято святого Яна Апостола і Євангеліста, а у наступну неділю свято Святої Сім'ї з Назарета, святая Мша у 15 годин. Запрошаем на праздник помолиться за наши семьи, доверить Богу, потому что семья это щось початкове, там, де починається життя, починається виховання, починаються відносини. Тому думаю, що варто молитися за наші сім'ї. Можна так само записатися на пастирський чит колядний, ще глядячи на той, хто записував ще в минулому році, не ведаю, як ми там будемо ходити ще по коляді, да учити, да тих, хто запишеться, на всякий випадок запишіться, хто жадає. Ось, там є при виході з костюла, є списки, куди можна записатися, там свої датини. І ось так само в нашій храмі ще календари на 26 год, там при виході з костюла. Ось, і ось ще оплатки на вігілійний стол, ось там заохочуємо, ось преса католицька, то її так само заохочуємо. Кажу ще раз, що за її вже уплачено, поэтому розбирайте, возьмите, подарите, роздайте, добрий учинок зробите. Добрих учинків ніколи зашмат не буває. Ось, тому, будь ласка, скористайтеся цією можливістю. Ось, і апошня об'ява вже перед тим, як попросити брата Олега на благословення. Дітям обіцяли, да, що прийде святий. Хто? Святий? Миколай, да. Ну, наверное, прийти. Не ведаю, яка погода у нас, всі ведають, да. Казав, що сані навострил, але все ж може бути, сніг пропав. Ось, тому будемо сподіватися, що все ж таки він дойде на час. Ось, тому будемо його чекати. Ну, а, наверное, и пенсионеры наши, которые так само оказались, что чекают Миколая, может, и для их что-нибудь помещи. Тому для детей, напевно, пенсионеры, если добро себя вели, да, то так само могут, наверное, различивать на нечто, да, ну и все присутствие, конечно, да. Тому дякую еще раз брату Олегу. Прошу завершение литургии, благословения. Брат Андрей уже вообще таємницю розказав. Но але сапраўды, моя такая штодзённое задание — это шмат паперы, документов, встречи с капуцинами, біскупами, с державными уладами. Тому мне приємно, что в эти дни я смог побыть с вами, проповедовать, быть профессионалом, наведывать домы, кто не может прийти в костел. И дякую вам за вашу открытость, сердечно, брату Андрею, дякую за запрошение. Примите Божие благословенство. Позвони, И с Духом Твоим, нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь.